Зараз у сярэднім сума, якую прыйдзецца заплаціць сям'і з 3 чалавек за камунальныя паслугі ў двухпакаёвай кватэры ў зімовы перыяд складзе каля 100 рублёў, у летні 72. Пры гэтым знізіўся на 3% тарыф на абарачэнне з цвёрдымі камунальнымі адходамі па жылых дамах, якія не абсталяваны смеццеправодамі. Змены закранулі і тарыфу на электраэнергію. Аднаставачны тарыф электрычнай энергіі ў жылых дамах ці кватэрах, абсталяваных электрычнымі плітамі, складзе каля 12 копеек за 1 киловатт. Дыферэнцыяваны тарыф па часовых перыядах мінімальных нагрузак з 22 до 17 гадзін каля 9 копеек, у перыяд максімальных нагрузак каля 24. Плануецца, што сёлета адмовіцца ад дыферэнцыяцыі тарыфаў на электраэнергію. Что касается электроснабжения, здесь произошло уменьшение тарифа на электроэнергию, которая используется для нужд отопления и горячего водоснабжения, но порядок именно применения этого тарифа, он определен Министерством энергетики Республики Беларусь. Со стороны государства делаются все условия для того, чтобы поощрять потребление, именно использование электроэнергии в быту, поэтому здесь идет снижение тарифа. З 1 чэрвеня падаржае цеплазабеспячэнне для патрэб ацяплення і гарачага водазабеспячэння. Разам з тым праводзяцца мерапрыемствы па зніжэнні выдаткаў жыллёва-камунальнай галіны, замена цепласетак, мадэрнізацыя замена котлоў, укараненне энергазберагальнага абсталявання. За мінулы год гэта дазволіла зэканоміць каля 12 мільёнаў 700 тысяч рублёў. Новаўвядзенні ў аплаце закранулі і спажыўцоў, якія прызнаюцца незадзейнічанымі ў эканамічнай дзейнасці. Согласно действующего законодательства с 1 января текущего года для лиц, которые признаны комиссиями при горисполкоме незанятыми в экономике, если при условии, что они являются собственниками нанимательных жилых помещений, предусмотрено взимание платы за подогрев воды, за горячее водоснабжение по экономически обоснованным тарифам. С 1 октября планируется для этой же категории введение платы по экономическим обоснованным тарифам за отопление. І калі зараз у сярэднім сума павелічэння складае каля 5 рублёў, то ў кастрычніку жыроўка для такіх спажыўцоў пацяжэе ў сярэднім яшчэ на 30 рублёў. Евгения Мороз, Александр Сивийский, телерадиокомпания «Брест».